На сёння зноў абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Па ўсёй краіне чакаюцца дажджы з навальніцамі і ўзмацненне ветру да 20 метраў за секунду. Ратавальнікі папярэджваюць пра небяспеку паваленых дрэваў, абрыву ліняў электраперадачы і пашкоджання дахаў. Пры гэтым на поўдні краіны будзе да 30 градусаў цяпла. Нагадаем, на мінулым тыдні па Беларусі пракацілася непагадзь. Найбольш пацярпелі Магілёўшчына і Віцебшчына. Тады ад падзення дрэва загінула жанчына. Вецер пашкодзіў сотні дамоў, дзесяткі населеных пунктаў заставаліся без святла. У Магілёве спыняла працу прадпрыемства «Хімвалакно». А мясцовыя ўлады абвесілі гарадскі суботнік для ліквідацыі наступстваў стыхіі. З пачатку года ў Беларусі 6 дзяцей загінулі, выпаўшы з акна. Летась за той жа перыяд здарылася толькі адна падобная трагедыя. Пра гэта распавялі ў Генеральнай пракуратуры. Каб пазбегчы інцыдэнтаў, пракуроры нагадваюць, што ў дамах з маленькімі дзецьмі неабходна ўжываць спецыяльную блакавальную абарону. Яна не дазваляе шырока адкрываць вокны пры праветрыванні. Таксама лепш адсунуць мэблю ад падаконнікаў. І самае галоўнае – не пакідаць дзяцей без нагляду нават на вельмі кароткі час. Окна – не место для игр. Падение с высоты – частая причина детской гибели. Москитные сетки не защищают от выпадения. Единственный способ избежать беду – не оставлять окна открытыми, пользоваться специальной блокировкой окон и запрещать сбираться на подоконники детям. У Талачынскім раёне на Віцебшчыне адразу ў 6 вёсках закрыліся крамы. Усе яны належалі сенінскаму аддзяленню Віцебскага аблспажыўсаюзу. Пра гэта піша выданне orша.eu. Прычынаю закрыцця сталіся фінансавыя цяжкасці арганізацыі. Пры гэтым чыноўнікі не бачаць праблемы. У дзвюх вёсках у якасці альтэрнатывы прапануюць карыстацца фірмовымі крамамі пры элеватары. Яшчэ ў адной на пошце. Пры гэтым, як адзначаюць журналісты, у вёсках жывуць некалькі сотняў чалавек. Пакуль жыхары спраўляюцца з праблемаю з дапамогаю мясцовага прадпрымальніка, які развозіць прадукты па замовах. Што праўда, у яго няма лядоўні для малочнай прадукцыі. У Беларусі дазвол на ўдзел у дарожным руху мае толькі адно з 3 аўтаў. Пра гэта распавялі ў Белтэхаглядзе. Паводле іх звестак, летась было выдадзена ўсяго 1,5 мільёна такіх дазволаў. Пры тым, што ў краіне зарэгістраваныя 4,5 мільёны транспартавых сродкаў усіх відаў. У рэальнасці сітуацыя павінна выглядаць больш аптымістычна, бо не ўсе аўты выкарыстоўваюцца. Акрамя таго, новыя аўтамабілі, маладзейшыя за 10 гадоў, праходзяць тэхагляд раз на 2 гады. У арганізацыі назвалі таксама самыя частыя няспраўнасці, што выяўляюць пры аглядзе. Амаль палова выпадкаў – гэта праблемы з тармазамі. Яшчэ каля 20% няспраўныя фары. Нагадаем, з вясны камеры на беларускіх дарогах пачалі фіксаваць не толькі парушэнні правілаў дарожнага руху, але і адсутнасць тэхагляду. Беларускія цыгарэты спрабавалі ўвесці ў Літву ў вагонах са шчэбнем. Відэа вымання кантрабанднага грузу апублікавала служба крымінальнай паліцыі літоўскай мытні. Паводле інфармацыі парталу Дэлфі, кантрабанду выявілі ў канцы чэрвеня на чыгуначным пасце кантролю Кібартай. Паводле дакументаў, грузавы цягнік з больш як 500 тоннаў шчэбню кіраваўся з нашай краіны праз Літву ў Калінінградскую вобласць Расіі. Аднак пры дадатковым аглядзе у 6 з 8 вагонаў былі выяўлены скрыні з беларускімі цыгаретамі. Усяго працаўнікі літоўскай мытні налічылі 90 000 пачак. Арыенціровачны кошт грузу склаў больш за 400 000 еўраў. Ужо сёння Еўразвяз можа ўзгадніць 18-й пакет санкцыяў у дачыненні Расіі і Беларусі. Пра гэта піша Reuters са спасылкаю на ўласныя крыніцы. Заўтра ж пакет могуць зацвердзіць падчас сустрэчы міністраў замежных справаў ЕЗ. Сярод іншага, гэты пакет санкцыяў прадугледжвае столь коштаў на расійскую нафту. Яна будзе на 15% ніжэйшая за сусветныя цэны. Таксама паводле інфармацыі медыа, санкцыі могуць закрануць беларускую банкаўскую сістэму. Шэрагу банкаў плануюць забараніць праводзіць аперацыі з Еўразвязам. Таксама ў санкцыйны пакет могуць уключыць 4 кампаніі беларускага вайскова-прамысловага комплексу. Ці засталіся абмежаванні для Беларусі ў фінальнай версіі пакету, пакуль невядома. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп паабяцаў даць Украіне зенітныя комплексы «Пэтрыят». Пра гэта ён заявіў вечарам у нядзелю падчас размовы з журналістамі. Аднак падкрэсліў, што плаціць за іх будуць еўрапейскія краіны-чальцы НАТО. Я пакуль яшчэ не ўзгадніў дакладнай колькасці, але яны нешта атрымаюць, бо ім сапраўды патрэбная абарона. Але за гэта плаціць еўрапейскі звяз. Мы за гэта нічога не плацім, але мы даставім. Для нас гэта будзе бізнес. Мы адправім ім сістэмы «Пэтрыят», якія ім вельмі патрэбныя, бо Пуцін моцна здзівіў мноства людзей. Ён гаворыць прыязна, а ўвечары бамбіць усіх запар. Дык тут ёсць праблема. Мне гэта не падабаецца.
На мінулым тыдні амерыканскі прэзідэнт абяцаў гучную заяву адносна Расіі і Пуціна. Як чакаецца, Трамп зробіць яе сёння падчас сустрэчы з генеральным сакратаром НАТО Маркам Рутэ. Адзін з самых жорсткіх крытыкаў Пуціна ў ЗША, сенатар Лінсэй Грэм, распавёў журналістам, што гаворка будзе ісці пра буйны пакет дапамогі ўкраіне. Подле інфармацыі выдання «Аксіос» туды ўключаць не толькі «Пэтрыят», але і наступальную зброю. У сацыяльных сетках новы гастратрэнд – шакалад з нечаканую начынкаю. Блогеры ўсяго свету спаборнічаюць у арыгінальнасці. Беларускі блогер забіў шакалад з дранікамі. Узбекскі напоўніў плітку сапраўдным пловам. У Маскве пайшлі яшчэ далей – шакалад з чырвонай ікрой і нават марской капустай. Самы час адкрыць нешта новае або застацца верным класіцы. Відэа ўжо цяпер і таксама ў нашай старонцы ў інстаграме. І вяртаемся ў Беларусь. У соцсетках набірае папулярнасць ролік пра незвычайнага пасажыра на беларускай трасе. Каго жыхары Дрыбінскага раёну спаткалі на прыпынку ў чаканні аўтобуса на Магілёў? У нашай рубрыцы без каментара. У нас вот в Дрыбинском районе даже кони ездят на автобусе. Ой, ждет, наверное, автобус на Могилев. Куда тебе, братан? Може в город за покупками, якими собрався. Купить яких круп, макарон. Вот так вот, Дрыбинский район, уровень. Цікава толькі, чым гэты конік збіраўся разлічвацца за праезд. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў маіх калег у вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Я ж з вамі развітваюся і заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату» і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».